Добрага вечара і зноўку вітаю ўсіх, хто гэтым нядзельным вечарам не знае, чым заняцца і, мабыць, таму патрапіў на гэты эфір. Ну, або дзесьці сярод тыдня вы гэта ўсё глядзіце ў запісе, вас таксама. В прынцыпе, вітаю і дзякую за тое, што абіраеце уласна мой контент. Пра што сёння будзем гаварыць? В прынцыпе, асноўным такім хэдлайнерам навінаў усяго тыдня стала падзення гэтага самалёта біля Актау. І, в прынцыпе, амаль што ўсе толькі пра гэта і кажуць, і пішуць, і розныя там тэорыі у тым ліку канспіралагічныя. Ось, хаця не вельмі лагічныя. Ось у гэтым плане. Але ўсё ж такі высоўваюць, таму вось праз прызму уласна гэтых самых выказванняў мы паглядзім на тое, што в прынцыпе ў свеце адбываецца. Вітаю Анкл Хога, які там напэўна ще за паўгадзіны, прынамсі я пабачыў за паўгадзіны ўжо там штосьці напісаў у чаце, і Дар'ю Кірі таксама рады бачыць. Ось, ну давайте пачнем з такой паслядоўнасці таго, што адбывалася уласна з гэтым самым злашчасным самалётам. Вось, ляцеў ён з Баку ў Грозны, належыць гэты самалёт азербайджанскім авіялініям. Ось, і ляцеў ён з Баку ў Грозны, ляцеў і штосьці вырашыў не даляцець. Ось, на момант, вітаю таксама Аксель Темплара, на момант, які быў, калі поступала нейкая інфармацыя, што не змаглі яго прыняць у Грозным, уласна, таму што на Грозны была атака украінскіх БПЛА. І таму ён паляцеў назад праз Каспійскае мора, пры тым, што, напэўна, ўжо падчас гэтага манёўру пілоты перадавалі неяк па радыё, хутчэй за ўсё, што ім адмовілі у пасадцы ў Махачкалі і адмовілі у пасадцы ва Владикавказе. Гэта былі найбліжшыя гэтыя самыя аэрапорты, дзе можна было сесці. Ось, але гэта была тэрыторыя Расіі, і нібыта з мэтаў бяспекі забаранілі туды гэтаму самалёту ляцець, і ён паляцеў назад. Праз Каспійскае мора нармальна ўсё пераляцеў, і потым ужо дзякую, Алексей, і за данат ўжо стандартны, напэўна, за 148,8 гривень, вельмі удзячны, таму што, напэўна, скора за 1000 пераваліць, і можна будзе обнулить. Хотели, чтобы в Каспий, потом, ну так, есть и такие конспирологичные теории, что российцы хотели, чтобы самолет просто не долетел, как он здесь там к этом Каспийском море упал, потонул, и было складно там что-то знайти и доказать. Але, коли вы ведаете про глубиню Каспийского моря, то, напевно, гэта будзе... давайте, дарэчы, не задаваўся гэтым пытаннем, але давайте... Глыбіню Каспійскага мора. Так, щось ты угол... щось я не тое націснуў. Глубиня Каспийского моря. Ну, показывает, что на 1025 метров. Ничего себе. Где такое? Кажется, что его увогуле можно пешу перейти. 1025, это самое наибольшее. Але это больше здесь тут у бок Туркменистану, принаймні, коли верить этой мапе с глубинами. Ну, короче, такое нормально. Все-таки можно там нормально так потонуть.
Можна там патануть у гэтым Каспійскім морі. Ось я напэўна пра Каспійскае я і чуў, што кажуць, што яно там просто высохла максімальна. Так, Каспійскае — это адзінае море, якое не мае якога няма выйсця да міжнароднага, калі можна так сказаць, акіяну. Ось яно такое у сярэдзіне знаходзіцца. Ось і... Але вода там салёная, таму што хутчэй за ўсё калісьці там гэта ўсё было... мела гэтае Каспійскае мора выйсці да гэтага самага, да міжнароднага акіяну. Азовская 15 метраў глыбіня. Ну, напэўна, я з Азовскім яго плутаў, тому што мне казалось, що Каспійская. Ось, що яно висихає постійно, ну, і тому я думав, що там не вельми там і глибоко. Ось, і ёсць такая тэорыя, што хацелі, каб яно там патанула, каб былі ўскладненыя ўсе гэтыя магчымасці даследаваць, ці, мабыць, проста там расійскія нейкія эксперты над гэтым працавалі, і яны б, зразумела, б знаходзілі толькі тое, што ім зручна знаходзіць. Але самалёт далецеў нават аж да казахстанскага боку, і там ужо упаў. Ось адразу там пачаліся ўсялякія гэтыя самыя заявы. Ось у першую чаргу чакаліся заявы ад казахстанскага боку, тому што, власна, на іх тэрыторыі гэта ўсё адбылося. Ось, але Казахстан неяк так ўсё ж такі краіна, якая, скажем так, трымаецца, якую трымае за яйкі яшчэ Расія, але час ад часу гэтыя яйкі пачухвае ўжо Кітай. Ось, і яны так, хтось трымае, а хтось пачухвае. І Казахстан, так, скажем так, адным яйкам, а за адно яйка трымаецца Расія, за іншае трымаецца Кітай. Ось, і пакуль што не можа Казахстан высветліць, за якое трымаюцца мацней. Ось, і заявы з боку Казахстану былі такія досыць нейтральныя, і казалі, што нібыта ось мы самі все даследуем, самі про ўсё распавядзем на нашай тэрыторыі, нікому нічога не перададзім, ні Азербайджану не перададзім, таму што, ну, хаця малі, потому што гэта ўсё ж такі уласнасць Азербайджану і азербайджанскіх авіяліній гэты самалёт, таму і ўсё, што на ім, у тым ліку і бартавы самапісец таксама. Ось, але нібыта ось мы і Азербайджану не перададзім нічога, самі будзем разбірацца, але ж вы зразумееце, што і Расіі мы таксама нічога не перададзім. І пры гэтым была навіна такая, што блогер казахстанскі, які там гэта ўсё здымаў, першыя гадзіны пасля падзення гэта ўсё здымаў, было там, уласна, большасць гэтых фотаздымкаў, якія там дзесьці ў сеціва патрапілі, уласна, мабыць, і ягоныя. На якіх бачна, што фюзеляж пашкоджаны, што там ёсць дзіркі ў хваставой часціне, уласна, у самым гэтым хваставым плаўніку, калі можна так назваць. І яго пасадзілі. Пасадзілі там на некалькі дзён, на нейкі там, прычым пасадзілі не за распаўсюд нейкай там забароненай інфармацыі, а за непадпарадкаванне гэтым самым паліцэйскім. Ён там нейкія нібыта наказы паліцэйскіх не выконваў, і за гэта яго там трошкі прысадзілі нейкі там абезьяннік. Таму таксама нейк незразумелыя паводзіны. Калі так ісці ўжо паслядоўна, потым шмат хто пачаў казаць, што гэта ось збілі. Збілі гэты самалёт, збілі на гэтыя самыя ПВОшнікі расійскія касарукія, калі там дронамі штосьці атакавалі. Пры гэтым выходзіць нейкая там невядомая персона з расійскага боку, нейкі там прадстаўнік невядома чаго, я там нават не замарачваўся, каб запомніць, як яго зваць і якая яго пасада. Вітаю таксама пана Ікса.
Ось щось каже про те, що нібито там нейкія пашкоджанні мог атрымаць гэты самалёт праз тое, що там украінскі БПЛА атакавалі у той момант Грозны і ну, не кажучы гэта прямым тэкстам, але так нацякаючы на тое, што уласна праз гэтую атаку мог гэты самалёт атрымаць пэўнае пашкоджанне, што выклікала просто такое шматлікае абурэнне сярод нават гэтых расійскіх ваенкораў, якія пачалі пісаць, што якім трэба быць долбаёвым, каб такую хуйню пісаць. Ну, і ўвогуле выдаваць такую інфармацыю, што гэта нават і не і адмазкай то назваць складана. Ну, і карацей, ўвогуле нахера было гэты выступ рабіць, хто яго там пісаў і тэкст гэты уласна зацверджваў, каб гэта ўсё патрапляла ў медыйную часціну і там абмяркоўвалася, пашыралася і гэтак далей, таму што гэта просто ну фіаска, якога яшчэ трэба пашукаць. Ну, потым ужо літаральна сёння сталася заява ад азербайджанскага боку. Прэзідэнт Аліеў заявіў пра тое, што Расія зрабіла непрыгожа. Прычым непрыгожа не ў тым, што збіла самалёт. Ось, нібыта ён так сказаў, што мы разумеем, што гэта ўсё як бы адбылося не па ўласным жаданні. Ну, не хацелі яны збіваць гэты самалёт. Ну, уласна, ну, ніхто ў адэкватным розуме не будзе хацець збіць гэты самы пасажырскі самалёт. Ось, збіваючы там БПЛА. Ну, ось, і нібыта так замінаючы гэтую сітуацыю, кажа Аліеў, што мы разумеем, што гэта там не спецыяльна адбылося, але можна было б гэта ўсё вызнаць. Вітаю таксама Маріну Ді. Можна было б гэта ўсё вызнаць, выбачыцца і сказаць, што ну, friendly fire, такое бывае, такія абставіны. Наталю Палішук таксама вітаю. Ось, і Аліеў кажа, што можна было б гэта зрабіць і застацца нібыта такой дружняй для Азербайджану краінай, разрахоўваючы тое, што Азербайджан ўсё ж такі дружняя краіна, нягледзячы на тое, што зусім не так даўно павярнуў ён, аднавіў, скажем так, тэрытарыяльную цэласнасць, павярнуўшы Нагорны Карабах, аджаўшы яго ў Арменіі, які, дарэчы, дапамагала тая ж самая Расія утрымліваць. Ось, і пры ўсім пры гэтым кажа, што ну, вельмі непрыгожа зрабілі, не вызналі і гэтак далей. І пацвердзіў ён такі момант, што уласна з зямлі быў пашкоджаны гэты самалёт. Ось, і ну, зразумела, што там ніякія там газавыя балоны, пра якія там казалі, што там выбухнуў газавы балон. Хотя, ну, адкуль газовый баллон у самолете. Карацей, розныя тэорыі, усе яны не спрацоўвалі па таму, як выглядаў фюзеляж, уласна, ну, тая часціна фюзеляжа, якая засталася цэлая пасля уласна гэтага самага прызямлення. Ось, яна выглядала пашкоджанай. І пашкоджанай не ад выбуху там падчас прызямлення, а гэта ўсё ж такі, хутчэй за ўсё, праца супрацьпаветранай абароны. Ну, бачна, што гэта шрапнель там. Ну, шрапнель, умоўна кажучы, зразумеў, што не шрапнель у тым выглядзе, в якім звычайна там у гэтых паляўнічых набоях гэтая шрапнель, то ж такі у гэтых самых у засобах супрацьпаветранай абароны там трошкі інакш. Але таксама, ну, сутнасць шрапнелі. Ну, працуе па гэтым самым прынцыпе. Ось, бачна, што быў пашкоджаны. Ось, таксама заявіў Аліеў, што самалёт зрабілі некіраваным засабы РЭП. Радыёэлектронная барацьба. Зразумела, што у звычайным нават пасажырскім самалёце, калі гэта там не кукурузнік, умоўна кажучы, а гэта быў не кукурузнік, а ўсё ж такі Embraer. Ось, а гэта ўсё ж такі складаная тэхніка, кіруецца яна збольшага за рахунак электронікі.
Ось, і сродкі рэп яны здольны гэта ўсё глушыць. Глушыць, выводзіць з ладу, ну не то ж выводзіць з ладу там канчаткова, а просто не даваць паўнавартасна працаваць. Ось як гэта адбываецца, тыя, хто ва ўкраіне жыве і карыстаецца, напрыклад, там GPS-навігатарам, ось, і там ездзіць на машыне, падчас паветраных трывог вы можете гэта ўсё адчуваць, калі вы дзесь праязджаеце і патрапляеце ў зону дзей уласна рэбу, калі што у вас там гэты GPS або просто губляецца і не знаходзіцца, або закідвае вас, ну, падмяняе, скажем так, ваши дадзеныя у тэлефоне, і вы там знаходзіце дзе-небудзь там за кіламетр-два ад таго месца, дзе вы знаходзіцесь рэальна. Селію кажа, што з засабамі рэп гэты самалёт быў ось выведзен з магчымасці нармальна кіраваць ім. Ось, і потым ужо былі, хутчэй за ўсё, вось гэтыя адмовы у пасадцы, таму што было нібыта небяспечна, і ўсё, карацей, складана. Ось, што, в прынцыпе, з гэтай сітуацыі, якія высновкі можна зрабіць. Зараз пачытаем каментары і да выснову. Так, там озеро біля Узбекистану висохло, тому що річку перекрили Совети і відправили на бавовняні поля. Зараз там пустеля. Ну, щось таке там було. Тому що я чув, що Каспій він висихає кожен год, і він все менше і менше стає. А китайці хитро почали будувати залізницю в обхід Росії через Таджикистан і Узбекистан. Ну, гэта нормально. А що ім ще застається? Яны будують і будують. Яны там готові будувати. Причем там яны так дивно будують, яны готові там по руслі реки, там будуючи некие мосты невероятной конструкции праз русло рек прокладывать гэтыя самые мосты, и при этом там некий там просто космічный адсотак энергетики китайской працуе на вугіллі. Тобто у іх яны паляць вугілля, ось там неверагодныя гэтыя выкіды, і гэта ўсё, ну, калі ты нават спальваеш вугілля, ну, там копаці просто куча. Ось, ўсё гэта ў атмасферу выкідаюць, і пры гэтым нібыта яны такія змагары за зялёнае, за ўсё зялёнае, за партыю зялёных і так далей. Ось будуюць масты, нібыта, каб не вырубаць лясы. Але ось, ну, такая незразумелая некая экалагічная пазіцыя в этом плане. Так, Марина Дивит жадае нам добрага вечара. В скортніцы выбухнули груди рикошетом по салону. Кадырівскі рэп самы жахлівы ў свеце. Дон. Ну, людзей звычайна шкада, потому что, ну, ніхто з гэтых людзей не мог паміраць. Ось, таму такое. І да высновкаў. Што можна, якія высновкі можна зрабіць? Па-першае, Казахстан. Казахстан краіна, у якой сама гэта ўсё адбылося. Пакуль што, прынамсі, з заяў гэтых самых казахстанскіх прадстаўнікоў, якія малі іх забіць, мы можам сказаць, што Казахстан застаецца ўсё ж такі пад уплывам Расіі. Таму што яны, прынамсі, пакуль што нічога не сказалі і на ніякую супрацу з кімсьці, акрамя саміх сябе, ось, не збіраюцца нічога рабіць. І гэтае расследаванне, гэтага падзення можа там працягвацца колькі заўгодна часу, і потым гэта ўсё, ну, зразумела, гэта ўсё ажыятаж вакол гэтай навіны, ён неяк спадзе, і потым там якую-небудзь такую напаўнейтральную навіну пра тое, што там расследаванне завершана і штосьці там яны зрабілі, ось яны выкінуць, і ніхто на гэта ўжо такой увагі звяртаць вялікай не будзе. Ось пры гэтым, як бы, і такі свой
нейтралітэт яны нібыта захавалі і з расеюшкай нібыта і не пасварыліся, і пры гэтым там нейкія міжнародныя гэтае самавысвятленне адносінаў таксама не ўпісаліся. Па-другое, гэта ўласна сама Расія. Сама Расія і яе гэта ПВО, як яго звычайна называюць. Ось, ну, звычайна friendly fire. То есть я не выключаю того, что уласна так і адбылося. Таму што не просто так все-таки Украина перестала летать самолетами. Ось, і не толькі там гэтай цивільнай авіацыі. Я уже забыл, калі апошні раз я бачыў, не гледзячы на тое, што тут в Киеве поруч ёсць і ў Браварах аэрадром, і ось тут Жуляны ў Киеве ёсць аэрадром. Нічога тут не лётае. Час ад часу толькі там не гэтыя, хутчэй за ўсё, медыцынскія гелікаптэры час ад часу лётаюць. Все, самолетов я ўвогуле не бачу. Да і гелікаптэраў таксама даўно ўжо не бачу. Дзесь улетку яны яшчэ лёталі, зараз уже не лётаюць. Даўно, месяца 3-4 нічога не лётае. Ось, таму што ўсё ж такі гэта в плане верыфікацыі досыць складана. І па часе, уявіце, там ракета якая-небудзь гіпергукавая ляціць, якая там, у якой там хуткасць овер дахуе кіламетраў на гадзіну, ось, і вам трэба высветліць, гэта леціце ўласна ракета, ці гэта які-небудзь там самалёт. Там грамадзянскі, ці цывільны, не цывільны, грамадзянскі, там ці ваенны. І пры гэтым табе трэба максімальна хутка гэта ўсё зрабіць, таму што літаральна, калі ты гэтага не высветліш, ты або прапусціш ракету, або саб'еш неправільную цэль. Ось, таму у гэтым плане все складана. Да таго ж, калі, як то кажуць, атакавалі-то, звычайна, не ракетамі, што Украіна не мае такой колькасці ракет. Увогуле, напэўна, іх уже не мае гэтых самых ні балістычных, ні гіперзвукавых ракет. Толькі тое, што зараз можа вырабіць, а з большасці гэтыя дроны, як то кажуць, самалётнага тыпу. Ось, тобто нейкія пераробленыя. Ну, прасцей кажучы, гэта ёсць корпус і два крыла. Ось, і яно ляціць. Зразумела, яно не ёсць там нейкай хуткаснай цэлі. Ось, і калі гэта ўсё ўспрымаць на ПВО, там, на гэтых яшчэ, напэўна, радзянскіх лакатарах, ну, зразумела, ты не адрозніш там пасажырскі самалёт, які не вельмі там, дарэчы, гэта эмбраеры, яны не вельмі вялікія. Ад БПЛА. Просто будзеш бачыць, штосьці ляціць. А што гэта ляціць? А хто яго знае? І пакуль ты будзеш там гэта ўсё высвятляць, напрыклад, там, падаваць запыты, напрыклад, там, у найбліжшыя гэтыя цывільныя аэрадромы, ці ёсць там на гэтым курсе, ў гэтым месцы, там, ці знаходзяцца якія-небудзь самалёты. Пакуль ты гэта будзеш все высвятляць, пакуль там яны штосьці там высветляць, пакуль там дазнаюцца ад пілотаў гэтых самых самалётаў, уласна, дзе яны знаходзяцца, ўсё гэта праз нейкія ланцужкі будзе перадавацца туды-сюды, і зразумела, што ўжо там можа быць гэта не актуальна. А калі цябе, уласна, атакуюць ужо, і твае гэтыя дондоны усялякі кажуць, што наші ПВО самае, просто 500 ракет, давай, мы все саб'ём. Ну, зразумела, што ты будзеш шмаляць просто ва ўсё, што ў твой бок просто ляціць. Ну, і зразумела, што і эмбраеру трошкі там не пашанцавала, скажем так, не ў тым месцы і не ў той час гэты эмбраер апынуўся. Але пры тым, што як бы ён яшчэ там праз увесь Каспій павярнуўся і далецеў, в прынцыпе, кажа пра тое, што ПВО-то не вельмі там... Ой, выбачце, чихнуць хацеў, правду кажу. Ой, што оно там не вельмі-то такое і моцнае. Таму што калі там у такі самалёт не патрапіць, так каб яго там, уласна, заземліць прямо на месцы. Що ён там павярнуўся і мог бы яшчэ там даляцець нават і да аэрадрому, і пасадку нармальную зрабіць, аля трошкі не даляцеў. Ось, пра ПВО тут
складана казаць, што оно нейкае якаснае. З іншага боку, гэта всялякія замоўчванні таксама кажуць пра тое, што Расія да апошняга збіраецца брехаць, як то кажуць, ссаць у вушы, і казаць усё, што заўгодна, акрамя таго, што так ці інакш можа у нейкім там нежаданым свеце высветліць Расію не такой, якая яна нібыта ёсць насамрэч для сваіх прынамсі грамадзян, таму што для усіх, хто пражывае за межамі Расіі збольшага, калі гэта краіна не ўплыву Расіі, там усё і так зразумела, што ёсць Расія, чым ёсць Расія, як яна дзейнічае і па якіх прынцыпах яна дзейнічае. Таму ні для каго гэта ўсё ўжо не сакрэт. Ну і трэцім бокам, можна сказаць, гэта Азербайджан. Азербайджан, які літаральна ў гэтым годзе там аднавіў сваю тэрытарыяльную цэласнасць зноўку ж за рахунак таго, што Расія была змушана свой ваенны кантынгент з Нагорнага Карабаху прыбраць, праз тое, што ўжо не выстачае, не хапае рэсурсу для таго, каб настолькі багата там напрамкаў адразу весці вось гэтае самае, нават і пасіўныя, як у Нагорным Карабаху, баявыя дзеі, і сэнсу падтрымліваць гэта ўсё там не было, і таму власна пакінулі яны Нагорны Карабах, і Азербайджан змог, скажем так, аднавіць тэрытарыяльную цэласнасць. І вось на фоне гэтага ўсяго такія вось, умоўна кажучы, нейтральныя стаўленні. Вось так Аліеў вымагае там ад Расіі, патрабуе, каб яны там выбачыліся, прызналі віну, сплацілі кампенсацыі і так далей, але гэта ўсё робіцца на такім узроўні, што мы разумеем, што нібыта гэта ўсё там не спецыяльна, не супраць там азербайджанскіх авіяліній гэта ўсё адбывалася, просто там так склалася, што вось трэба выбачыцца і заплаціць. В прынцыпе, нібыта вось улада Азербайджану гатовая гэта ўсё схаваць, просто калі там заплаціць Расія. Бо загінулі людзі, там азербайджанцы былі, таму што лецелі з Азербайджану. Таму нібыта вось гэтай грашовай кампенсацыі там асноўны такі фактор. Азербайджан і, уласна, азербайджанскія авіялініі, якія маюць сплачваць у разе нейкіх выпадкаў, уласна, з іхнім самалётам, яны нібыта хочуць гэтую матэрыяльную адказнасць перакласці на Расію, каб Расія гэта ўсё вызнала і каб Расія несла гэтую матэрыяльную адказнасць. Таму ось усё такое. Для тых, хто разумее, гэта яшчэ адзін такі, скажем так, плюсік у радок гэтых плюсікаў, дзе Расія брэша і кідае ўсіх сваіх паплечнікаў і ўсіх каго заўгодна. А для тых, хто не разумее, гэта такое штосьці таксама незразумелае, нейтральнае і нібыта не все так адназначна. Таму паглядзім, мабыць, на гэтым тыдні там штосьці апублікуюць нейкія, мабыць, хто-небудзь з пасажыраў там нейкія заявы зробіць, таму што іх ужо апытваюць, тых, хто выжылі. І пэўныя заявы яны вже ўсё робяць, і чакаем, пакуль гэта ўсё пачне апрылюднівацца, і паглядзім, што там будзе, да чаго, да таго ж цікава, як хутка гэта ўсё з гэтым бартавым самапісцам разбярэцца Казахстан і ці будзе рабіць якія-небудзь адкрытыя заявы. І паглядзім, як адрэагуе, уласна, Расія на заяву Аліева пра тое, што трэба бы вызнаць і сплаціць. Таму паглядзім. Ось. З іншых навінаў. Гэта тое, што самалёт Бразіліі, але ён належыць гэтым
азербайджанскім авіалініям. Зразумела, што гэта самалёты, яны могуць быць там у арэндзе. Так, напрыклад, там, прынамсі памятаю, Белавія, тое ж самае, беларускае, гэта нацыянальны перавозчык. Таксама яны малі самалёты, але калі там санкцыі нейкія ўвялі супраць іх, ім некаторыя самалёты, якія былі на той момант у Еўропе, давялося там і пакінуць. Зразумела, што тыя, якія там на тэрыторыі Беларусі ці там Расіі, яны маглі пакінуць сабе і не павяртаць, нібыта так, не падпарадкоўвацца гэтым санкцыям. А ты, якія ў Еўропе, ну ты што ты гэтым самалётным піратствам будзеш займацца там і ніякіх там, ну табе ніхто не дасць зрабіць. Ось, таму як бы не факт. Нават калі гэта там бразільскія самалёты, яны былі у гэтай самай у арэндзе ці там у лізінгу ці як-небудзь там, не ведаю, як там гэта называецца. Скарацей, належалі яны фармальна азербайджанскім авіялініям. У нас ще 2 авіатрощі стались, корейська це жах. Ну так, щось почалі ніяк падать самоліти на тижні. Ось і тому ніяк так все одночасно супало. Все так і у один час. На одному тижні 3 авіакатастрофи в Кореї, там майже всі загинули, там 2 члени екіпажу, здається, вижили, які там у хвостовій частині були самоліти. Тому все це вельми жахливо. Ці, мабуть, просто на фоні ось гэтай авіакатастрофи почали прям про кожну казати. До наступної новини. У Грузії вже відбулася інаугурація, і новий президент інаугурувався. Там Кавілашвілі, коли я не помиляюся, футболіст були. Ось, без едукації, до речі, чоловік тому. Як казав Ленін, навіть кухарка може керувати країною. Власне, у Грузії так і буде відбуватися. Ось, принаймні, формально. Ось, і паглядзіце, як хутка гэта ўсё можна рабіць, калі ты маеш уладу. Бо выбары ў Грузіі былі 14-го, а выбары, напрыклад, у Злучаных Штатах былі 7-го ці там, ці 9-го. Карацей, да 14-го гэта дакладна, ці 7-го, ці 9-го, я не памятаю. О, вітаю, Тимура Філоненка. Тимур Філоненка павінен памятаць, калі там былі выборы 7-го ці 9-го былі, ці 10-го у Злучаных Штатах. І ў іх інаўгурацыя Трампа будзе толькі у студзені, у наступным месяцы. А грузіны, яны такія па прыскоранай праграме, карацей, з 14-го абралі, 28-го ўжо ўсё. 28-го, ці нават сёння 29-го, сёння, здаецца, 29-го ўжо інаўгурацыя. 2 тыдні прайшло, і ўсё, і ўжо новы прэзідэнт. А што там цягнуць, што там справы перадаваць? Уласна, ад самога сябе, уласна, самому сабе. З-за таго ж там і выбарная сістэма ў Грузіі, таксама яны яе трошкі змянілі на падабенства. Увогуле, у канцы лістапада былі выбары. Тобто, яшчэ я на тыдзень лішні дадаў. І ў іх амаль што 2 месяцы. Амаль што 2 месяцы ад выбару да інаўгурацыі. А грузіны, што там інаўгураваць? 2 тыдні. Нармас. Праканае. І праз 2 тыдні пасля выбараў ўжо можна і прэзідэнта новага сабе ставіць. Ось, і пачаліся зноўку там пратэсты, літаральна за некалькі гадзінаў да эфіру чытаў я навіны, што пачаліся там нейкія, толькі пачыналі там нейкія збірацца людзі, і ўжо вельмі жорстка пачалі іх пакаваць. Прям пакаваць усіх, хто там па такой беларускай, калі можна так сказаць, схеме.
Просто всіх, хто збирається, усіх там, кого ти можеш вичепити, просто як звичайно гэта адбываецца, там з якога-небудзь краю падходзяць гэтыя супрацоўнікі і пачынаюць там аджымаць, скажем так, народзіць. І апошняе з таго, што прыходзіла тое, што прям жорстка пакуюць усіх без разбору, просто ўсіх, хто там на гэтых самых аб'яўленых месцах збору для пратэстаў з'яўляецца, просто ўсіх пакуюць. Ну, вядома, што гэта акцыя такая з боку ўладаў, гэта як запалохванне гэтых пратэсных масаў, які просто будуць бачыць вось гэта такую жорсткасць, і праз гэта у пэўных людзей можа і, скажем так, прапасць усялякае жаданне неяк удзельнічаць ва ўсёй гэтай херне. Я вінішка дома вып'ю там якога-небудзь сакартвельскага, ці там канічку на некалькі зорак, там нахер трэба. Ось, пры гэтым прэзідэнтка дзеючая Грузіі заявіла, што нібыта яна не будзе там у ніякія канфронтацыі уступаць і неяк там не перадаваць гэтую ўладу, нібыта там все будзе вырашацца, умоўна кажучы, на вуліцах. А вуліцы пакуль што вуліцы як такой пакуль што ў Грузіі няма. Прынамсі ніякіх навінаў пра тое, што там штосьці ў Грузіі з'явілася, вуліца нейкая, нейкі там умоўны майдан грузінскі, пакуль што пра пачатак такіх падзеяў навіны да мяне прынамсі не даходзілі. Калі да вас даходзілі, напішыце каментар, і там зараз у чаце ці каментар ўжо пасля таго, як трансляцыя завершыцца, напішыце. Вельмі цікава. Мабыць, не на ўсе самыя цікавыя навінарныя каналы я, уласна, падпісаны. Ось. Ну і на фоне вось гэтай Грузіі таксама і Трамп. Там, увогуле, такая цікавая гісторыя пачалася. Все пачалі там, пачаўся такі невялічкі срач у Злучаных Штатах. Ось. І пачаўся праз тое, што хтосьці пачаў у Твітары посціць каментары пра тое, што на прадпрыемствах Ілона Маска працуюць мігранты. А мы ведаем, што гэта Маск жа ж ён гэты галоўны гэты мага, make America great again. Ось, і Амерыка для амерыканцаў, уласна. Ось, а тут, бачыце, у Маска працуюць гэтыя самыя і індусы нібыта там працуюць, і пакістанцы, і мексіканцы. Келанка піша, муха, make Ukrainian great again. Ось, ну, да гэтага трэба проста быць хаця б калі-небудзь great. Ось, а потым, каб again магло стацца. Ось, таму ось, і пачаліся вось гэтыя самыя там всялякія гэтыя качэлі, як то кажуць. Ось, і ён там пачаў там блакаваць гэтыя каментары. Ось, і потым, што самае дзіўна, Трамп выйшаў з заявай пра тое, што ён падтрымлівае візавую вось гэтую палітыку, там H1B, здаецца, яна называлася. Ось, палітыка, якая стасоўна таго, што надаваць гэтыя працоўныя візы мігрантам, каб яны па гэтых самых візах маглі прыязджаць у Злучаныя Штаты і працаваць. І нібыта вось там штосьці нейкія канфлікты пачаліся у Трампа з Маскам. Ось, і як высветлілася, што дэмакраты шукалі падставу, каб ненавідзець Маска, умоўна кажучы. А тут яшчэ і ў рэспубліканцаў таксама з'явіліся падставы для таго, каб ненавідзець Маска. Ось, і на тле вось гэтай агульнай ненавісці да Маска ось, гэтыя две, скажем так, канкуруючыя партыі, можна так сказаць, аб'ядналіся ў тым, каб ўсё ж такі гэтыя мігранцкія візы самапрацоўныя неяк працягвалі працаваць. Я завалав, що на Маска накинулись республіканці і демократи.
Ось, ну, власне, скажімо так, не любов до тих, хто як то, не вельмі адпавядае гэтым духу Амерыкі. Амерыка ж гэта ж краіна магчымасцяў. Яны сябе так пазіцыянуюць. Ось, таму ось так, нібыта Маск тут неяк хоча абмежыць гэтыя магчымасці. Ось, дарэчы, пра краіну для магчымасцяў толькі ў амерыканскай бейсбольнай лізе, здаецца, не прафесіянальнай, не вышэйшай, але ў якойсь там перад вышэйшымі. Ось, мог граць бейсбаліст, у якога не было адной рукі. Ось, пры гэтым ён граў гэтым пітчерам, падаючым, які там бросае. Ось, і яго не было рукі. Ну, не то, што там цалкам, ось, а, здаецца, толькі гэтай кісці не было. Але ось граў. Ось, і бачыў, дарэчы, у коледжы, гэта ось просто відэа мне траплялася, у коледжы хлапчына гуляў на пазіцыі кэтчера, гэта ось, які ловіць там, сядзіць у гэтай масцы, у гэтай, з гэтымі самымі всялякімі штукамі, ось, у защіце ў гэтай, і ён граў кэтчерам, пры тым, што яго не было рукі, не было вот так, не было ўвогуле, не было рукі. Ось, пры гэтым ён адной рукой лавіў, потым яму ж трэба, калі што, хутка кінуць, ён просто лавіў, скидываў гэту самую пастку, лавіў мяч і кідаў. І ён гэта все там просто маланкава рабіў. І пры гэтым ён, ну, як бы граў. Ось, граў бейсбол. Таму Амерыка, можна сказаць, краіна магчымасцяў. Ось, так таму трэба всім у США. Ну, трэба украінскія штаты займіць. Ось, далучыць там Беларусь, з Беларусь можна на два штаты якія-небудзь падзяліць таксама, на даўбаёбаў і на нармальных. Ось, там Літву, Латвію, Эстонію, все гэтыя прыбалтыйскія краіны да гэтых нашых украінскіх штатаў. Злучаныя штаты Юкрэйніі назвалі гэта ўсё. Ось, і там, не, можна ўвогуле гэтых падратаваць маскавітаў увогуле. Злучаныя штаты Русі. Так просто згарелі пердакі там у іх. Русь у нас отобрать хотят. Ось такое. Смешно, конечно, это все было. Ось, але повернемся до Трампа. Що яшчэ там Трамп выкаціў? Выйдем з Панамою та Канады. Ось, Трамп яшчэ выкаціў, ну, ось, яказ Тимур нагадаў пра Панаму і Канаду, що нібыта Трамп хоча павярнуць свой уплыў на Панаму і Канаду. Ось, нібыта там долучыць іх, що некаторыя нават так інтэрпрэтавалі гэтыя заявы Трампа пра тое, што нібыта ўсё там Трамп імперыць, ось, і хоча павярнуць там Канаду, зрабіць Канаду нейкімі зноў там далучыць іх да Злучаных Штатаў, пры тым, што гістарычна там яны выхватывалі людзей ад канадцаў ўжо там яшчэ там гадоў 150 таму. Ну, не то, што там канадцы, там французская калонія, уласна, Канада. Англа-французская, таму што іх увогуле там две дзяржаўных мовы, французская і англійская. У іх нават, то есть, калі на НХЛ, калі выходзяць гэтыя самыя ролікі, нарэзкі, там 10-хвілінныя такія нарэзкі хакею, калі вось у гэтых роліках ёсць канадскія клубы, а там іх три канадскія клубы, гэта Оттава Сенаторс, Монреаль Канадзенс і Эдмонтон Ойлерс. Ще Торонто Мейпл Ліфс, 4 канадскія клубы. Ось, і калі ёсць гэтыя нарэзкі з канадскімі клубамі ёсць, яны выходзяць два. Адзін з англамоўнымі каментатарамі, а другі з французскамоўнымі каментатарамі. Таму там такое ўсё вельмі у гэтым плане ўсё працуе. І нават гэта НХЛ, якая нібыта амерыканская ліга. Але што датычыцца канадскіх каманд, ўсё там даволі строга. Нават перад ігрой там выконваецца не адзін гімн амерыканскі, а амерыканскі і канадскі. Не ведаю, правда, у якой паслядоўнасці.
Ну, у Канаді першим співається канадський, а потім американський. Не веду, як на території Злучених Штатів. Ось. Але, хоча все ж таки, гэтыя заявы датычыліся не до того, что там захопить хотел Трамп Канаду и Панаму, а про павернення ўплыву. Каб все ж таки Америка больше мела ўплыву уласна на гэтыя краіны, тому что там Панамскі канал, ён вельмі скарочвае працягласць маршруту з Китаю уласна у Европу, ось, і сюды у Паўднёвую Америку, на іншы бераг ад Чили, ось, у Африку и так далей. Ну, больше все ж таки цікавіць Европа, Китай. Ось, тому, враховуючи ось гэтую такую і магчымую канфронтацыю з Китаем і прыдушванне, скажем так, эканамічнае Китаю, хутчэй за ўсё мелася на ўвазе самае гэта, каб павярнуць уплыў Китаю саме на гэтыя краіны, уплыў Амерыкі на гэтыя краіны, каб все ж таки мець магчымасць дадатковых рычагоў, каб ціснуць власна на Китай. Ось, ну і таксама яшчэ на мінулым стріме мы казалі, што патрабуе Трамп ад іншых краінаў НАТО збольшыць свой фінансавы удзел у агульнай натаўскай абароне і вытрачаць і вылучаць больш. Не 2, здаецца, соткі, як напісана там у гэтым самым статуце НАТО, а вылучаць больш, вылучаць 3% ад унутраняга валавага прадукту для того, каб фінансаваць уласна сваю гэту самую ваенную прамысловасць. Ось, і быць, скажем так, не проста чальцамі гэтага самага НАТО, а нейкую корысць прыносіць гэтым усім і неяк развівацца. Ось, каб не толькі, як то кажуць, сцяг там развіваўся над амерыканскімі базамі ў гэтай краіне, але каб і краіны гэтыя таксама неяк развіваліся, у тым ліку развівалі сваю ваенную прамысловасць, свой ваенна-прамысловы комплекс, ось, каб маглі, скажем так, быць карыснымі уласна самому НАТО у выпадку чаго-небудзь. А гэтае чаго-небудзь па падрахунках некаторых экспертаў можа стацца ўжо вось у 25-м годзе. Таму што па падрахункам гэтых самых экспертаў ўжо ў 25-м годзе Расія зможа мець магчымасць уласна напасть на краіны Балтыі, калі будзе мець такое жаданне. А такое жаданне там, я вам скажу, за галаву. Ось, таму, як па мне, лагічная такая прапанова. Некаторыя бачаць у гэтым нібыта тое, што вось хоча Трамп павесіць уласна на Еўропу азбраенне Украіны. Ось, і нібыта там потым так зліцца. Ось, але я перакананы, што ўсё ж такі тыя сілы, якія ёсць зараз у Злучаных Штатах, яны не зможуць просто так ось адхрысціцца ад Украіны і сказаць, ну не, вось у вас там ёсць Еўропа, яна нібыта вас там будзе падтрымліваць, а мы тут так, як то скажем, промені гэтай самай занепакоенасці будзем вам просто надсылаць. Хутчэй за ўсё так не спрацуе. Але гэта такая падстрахоўка, тому що все ж таки большасць краінаў НАТО знаходзяцца ўласна на еўрапейскім кантыненце, і ўласна еўрапейскім краінам трэба быць больш падрыхтаваным. І калі глядзець ось так на перспектыву, то гэта ўвогуле вельмі лагічная такая заява і прапанова. І хтосьці бачыць у гэтым нейкі падвох, я пабачыў у гэтым нават тупасць. Таму што, скажем так, праз тое, што еўрапейскія краіны будуць больш вылучаць на гэта, ну, еўрапейскія краіны НАТО будуць больш вылучаць на ўласна свой ваенна-прамысловы комплекс, ось, яны стануць больш незалежнымі, ось, услухайцесь толькі гэта, яны стануць больш незалежнымі ад нейкага пастачання з боку Злучаных Штатаў. Таму, як па мне, увогуле ўсё лагічна, і мінусаў у гэтым я не бачу. Так. Ну і, в прынцыпе, з міжнароднымі
навінамі ўсё. Зараз яшчэ каментары трошки пачытаю. Ну, врахоўваючы, скільки туды прыязджае украінців до Канады, то ми можемо і захопити. Ну, насамрэч ні, там французы яны такія, люлей дадуць усім. Ось, асабліва мігрантам. Ну і Канада навогуле там у топ-5, калі я не памыляюся, краін па ўзроўню жыцця. Ось, на першым месцы, здаецца, там Аўстралія ввогуле. Аўстралія, я знаю. Аўстралія, Японія, Канада ў топ-5 уваходзіць. І не памятаю, Новая Зеландыя і щось яшчэ. Ніякія там Злучаныя Штаты, всялякія там, яны не ўваходзяць нават у топ па ўзроўню жыцця. Ось, таму Канада такая. Я б Канаду не канал бы, власне. Там і так все добре. Чи будуть вони витрачати це питання? Ну, так, бо, скажімо так, є країни у тим самим НАТО, які просто баласт. Ось, в плані нейкага ВПК яны баласт. І яны там хутчэй просто для того, каб была магчымасць выкарыстоўваць іх тэрыторыі з нейкім военным гэтым самым чынам. Ну, напрыклад, тая ж Эстонія. Эстонія, там, Літва і Латвія. Ну, ці чулі вы там пра нейкі там пра нейкае падраздзяленне там эстонскіх марскіх коцікаў, якія там просто там знішчаюць усіх і ўсё на ўсіх там вучэннях. Ну, няма такого. Таму што гэта ўсё пастрадзянскія, постсавецкія краіны. Ось, і там, власна, армія на тым же самым узроўні плюс-мінус і засталася. Адзінае, што яе там перавялі, мабыць, з тэрміновай, перавялі на кантрактную. Але, уласна, там армія ніякая. Ось, тое ж самае, як і вытворчасць. Ось, я не чую пра нейкія неверагодныя дасягненні Літвы, Латвіі ці Эстоніі, напрыклад, у плане там ракетабудаўніцтва. Мабыць, я памыляюсь, канешне, але штосьці не чую пра тое, што там у Літве, Латвіі ці Эстоніі робяцца нейкія там ракеты, там аналагі там нейкіх Storm Shadow і так далей. І там нейкія балістычныя ракеты. Ну, таму што не было там гэта. Бо ще падчас Савецкага Саюзу, Савецкага Звязу там гэта ўсё не пабудавалі, таму там гэтага і няма. І зараз гэта там таксама не з'явілася. Ось, але гэта ўсё бліжэй да Расіі. Ось такі стрымліваючы фактор. Прыйдзецца урізати сацыялку, а вони, ой, як цього не хочуць. Ну, я ўпэўнены, там ёсць шмат чаго, што можна яшчэ там парезаць, акрамя сацыялкі. Да таго ж это ж такі еўрапейскія дэмакратычныя краіны. Ну, ось, з гэтага сыходзім. Ось, таму там неяк всё гэта мае дзейнічаць. Дарэчы, што там на Хрещатику паставілі оці підсвічні? Гэта да Тимура, ён там поруч жыве, ён там мае знаць. Я там не бываю нават пакуль што праездам. Таму не магу сказаць, ці там паставілі што-небудзь. На гэтым самым, на Берасцейскім бачу, як нейкая ялінка, але яна не то, што яе паставілі, яна там хутчэй ўсё расце. Ось, і штосьці там на яе навешалі нейкіх гэтых самых прыкрасаў электрычных. Ось. Так, в принципе, все каментары прочитал. Скажем так, міжнародныя навіны на гэтым скончыліся, і зараз будзе блок таких, калі можна так сказать, беларускіх навінаў, але я б не радзіў вымыкацца у тым ліку і украінцаў, таму што штосьці цікавае вынесці для сябе, уласна, датычна беларускай апазіцыі маеце, каб ўсё ж такі мець нейкі, каб развівацца, каб не толькі украінскі сцяг у вас развіваўся дзе-небудзь поруч з вами, а і вы таксама маглі развівацца. А перад тым, як это ўсё, пра гэта ўсё мы пачнем з вами гаварыць, я вам нагадаю, што вы можете паставіць падабайку, зараз паглядзім, колькі іх там. Ого, блин, цэлых 10.
10 падабаек ужо цэлых стаіць, гэта просто нейкі рэкорд. Нейкі рэкорд у 10 падабаек, падпісантаў на канале больш не стала. Вось колькі там 14 праглядаў ужо. А дзе тут гэта адначасныя прагляды? Дзе адначасныя прагляды? Не бачна. 14, але я не памятаю, каб было 14 адначасна. Не было, здаецца, столькі. Ладно. Расей ужо такія непаганыя, скажем так, паказчыкі. Ось. Таму нагадаем паставіць падабайку, і калі гэта відэа выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя, а калі вы глядзіце ў запісе, гэта азначае, што яно ўжо выйшла як відэа, вы можете напісаць каментар. Ось нейкія свае думкі на рахунак тых навінаў, якія мы абмяркоўваем. І навошта гэта ўласна мне? Ось, дзеля таго, каб алгарытмы Ютуба працавалі. Ось, ёсць меркаванне, што адна падабайка 10 праглядаў, прынаймні паказаў, надае відэа ось у рэкамендацыях і гэтак далей. Таму ось, уласна, праз гэтыя падабайкі і каментары алгарытмы Ютуба будуць прасоўваць гэтае відэа, нас будзе ставаць больш людзей будзе глядзець, пісаць штосьці, каментаваць, выказваць свае меркаванні, будзе больш інтэрактыву, больш, скажем так, разнастайныя меркаванні мы з вами зможам тут бачыць і, скажем так, як то кажуць, развівацца, каб не толькі сцяг, які у нас ёсць, у нас развіваўся, і самі мы таксама развіваліся і малі нейкі розвітак. Што ж там света? Ось, крынжаціны было, канешне, ад светы звычайна да хера, як звычайна. Ось, але я абраў адную. Трэба было абраць што-небудзь адное. І я абраў. Ось, і вось што света выдала. Цытата. «Падзеі ў Сірыі показывают народу Беларуси, что нельга сдаваться, что нельга губляць надею на тое, что аднойчы диктатор падзе». Конец цитаты. Ось, і чаму гэта мяне так, ось, скажем так, кранула да глыбіні сэрца? Мяне ось гэты зварот, власна, Святланы Ціхановскай да беларусаў, якім трэба не губляць надзею, гледзячы на прыклады Сірыі. Ось. Але давайте все ж таки будем сур'ёзнымі, давайте прааналізуем, якім жа чынам усё прыйшло да таго, што ў Сірыі рэжым Асада ўрэшце упаў. Давайте ўвогуле паглядзім, колькі там часу. Колькі часу ўвогуле там гэта ўсё адбывалася? Колькі там на прэзідэнцтве? Сірія, прэзідэнты. О, список прэзідэнтів Сірії. Ну, з 2000-го Башар аль-Асад. З 2000 по 24. А до гэтага з 71-го Хафез аль-Асад. Гэта, я не ведаю, гэта у іх аль-Асад гэта прозвішча ці гэта імя. Потому что есть там некалькі месяцаў там был Абдель Галим Хаддан нейкі. І он там быў з чэрвня па ліпень 2000-го, і все, і там потым зноwu Асад. І я просто не ведаю, гэта бацька і сын, ну так па фотках трошкі по форме черепа падобныя. Ось, і все гэта з 71-го году гэтыя самыя асады там, калі гэта там адзін і той же. Так, адная сям'я. Раймунда, вітаю. Ось, і вітаем таксама чатик, і власна мяне таксама вельмі прыемна. Ось, 71-го году вось гэта ось семейства асадаў у Сірыі.
Ось, і Хамас, гэта які, ну, умоўна, скажем так, Хамас, які зрынуў зараз гэты рэжым Асада, ось, ён таксама не учора намаляваўся там у гэтай Сірыі, бо ўжо невядома, колькі гэтых хамасаўцаў, па-першае, большасць краінаў лічаць тэрарыстычнай арганізацыяй. Ось, яны вызнаны тэрарыстычнымі арганізацыямі у шматлікіх краінах, і таму ніхто не лічыў нават іх кім-небудзь легальным. Ось. Але, як мы ведаем, што усе будуць размаўляць толькі з тымі, хто перамагае. А калі ты не перамагаеш, ты нахуй нікому не патрэбны. Ось. І ось так сталася, што праз колькі там гадоў ужо існавання вось гэтага самага Хамасу, змагання там дзесьці там у пустэлях сірійскіх, там, як то кажуць, з паветранымі млынамі, ось, з кім яны там змагаліся, але неяк змагаліся, ось, і ў выніку дазмагаліся да таго, што сталі законнай уладай у Сірыі. Ось, тобто праз усе гэтыя прайшлі праз атакі расійскія, праз бомбардзіроўкі і гэтак далей, праз нібыта вынішэнне ўсёй арганізацыі, падполля, там усяго, што толькі можна, арганізацыя працягвала існаваць. Зразумела, што існавала яна хутчэй за ўсё не за нейкі там легальны бізнес, там шаурмы там ці чаго-небудзь такого, там нейкія нелегальныя крымінальныя абарудкі былі там праз з той жа зброі павязаных хутчэй за ўсё, але вось гэтая арганізацыя дарвалася, скажем так, да ўлады. А цяпер давайте паглядзім, што ж у Беларусі-то. Чаму Святлана Георгіевна Ціхановская вырашыла, што Беларусь можа чакаць штосьці падобнае на тое, што адбылося ў Сірыі. Ці ёсць у Беларусі нейкая такая арганізацыя, якая ўжо досыць даўно існуе, і якая літаральна ось дыхае у патыліцу Лукашэнку і час ад часу яе спробуе нават пацэліць і выстреліць. Такой арганізацыі ў Беларусі не існуе. А давайте згадаем, ці казала ўвогуле спадарня Ціхановская нават у 20-м годзе, калі ось людзі былі гатовыя там змагацца за сваю свабоду, ці казала спадарня Ціхановская, што трэба ось як сучасныя сірійцы, сённяшнія сірійцы, са зброяй у руках даводзіць, што ось мы тут улада, як бы, і калі ты з намі не згоден, то давай да Масквы спердаляй. А не казала такого Ціхановская. А мабыць, Ціхановская нават пасля 22-го, калі, як некаторыя кажуць, калі яна празрэла і зразумела, што Путін-то увогуле і не мудры палітык, як яна да гэтага заяўляла, і ці заяўляла спадарня Ціхановская, што трэба ўсім беларусам, якія здольныя, якія не маюць фізічных супрацьпаказнікаў, ехаць ва ўкраіну, там ствараць нейкую ваенную арганізацыю, якая будзе змагацца на баку Украіны, і тым самым падгатуе сябе да таго, каб, па прыкладу тых жа самых сірійцаў сённяшніх, потым уварвацца ў Беларусь і навесці там шораху і, скажем так, як сірійскія паўстанцы змусілі Асада ўцякаць да Масквы, так і змусіць Лукашэнку таксама ўцякаць да Масквы. Ці рабіла такія заявы Святлана Ціхановская? А ніводнай. Ні на водным гэтым самым міжнародным мерапрыемстве, дзе яна выступала, дзе яна мела магчымасць казаць пра тое, што беларусам трэба рабіць дзеля таго, каб рэжым у Беларусі ўрэшце рэшт паў. Ні на воднай сустрэчы з тымі ж дыаспарамі, прадстаўнікамі дыаспару Святлана Ціхановская нічога такога не рабіла і нічога такога не казала. І зразумела, што не сама Ціхановская напісала сабе гэты тэкст, і не сама Ціхановская выйшла з гэтай самай заявай. І мне проста цікава, вы там реально такія даўбаёбы, што не разумееце, як бы, як што адбываецца, што ў галовах нармальных людзей гэта ніколі не ўкладзецца, што Беларусь ніколі не будзе такім жа прыкладам, як і Сірыя,
просто от того, что вы будете там сидеть у Европе, друкаваць нейкія нібыта пашпарты вольнай Беларусі ці новай Беларусі, як вы там яе самі сабе прыдумалі называць. Ось, пры гэтым яны там будуць недзейснымі, і акрамя як для вас гэта ніякай корысці нікому не прынясе. І ці думаеце вы пад ціскам санкцыяў, якія вы нібыта там вымагаеце для Беларусі і Расіі, Лукашенко раптам спалохаецца і уцячэ ў Маскву? Да, ніводны дыктатар яшчэ так не зрабіў. Пакуль у яго пад вокнамі, умоўна кажучы, не пачыналі страляць, ці не пагражалі тым, што пачнуць страляць, як гэта было, напрыклад, з Януковічам. Ось, ніводзін дыктатар са сваёй пасады нікуды не пайшоў, як не пойдзе і Лукашенко. Таму якая нахуй Беларусь і Сірыя? Вы там ёбнутыя ці шо? Ось, як бы гэта сумна ўсё не было, але так яно і будзе адбывацца, таму што інакш гістарычна проста гэта немагчыма. Ось, таму што не так працуюць гэтыя, скажем так, як яны, гэтыя лагічныя ланцужкі. Ось, і казаць проста, што там нібыта з нічога ўзялася вось гэтая азброеная апазіцыя ў Сірыі і скарысталася магчымасцю і слабкасцю Расіі. Гэта смешна. Так яна скарысталася слабкасцю Расіі, але яна не з паветра ўзялася, вся гэтая апазіцыя. Яна дзесь існавала, яна шукала нейкія сувязі, бо, як кажуць, там Турэччына дапамагла вельмі моцна, нібыта, хаця сам Эрдаган адмаўляецца. І зразумела, што не будзе казаць пра тое, што гэта я вырашыў падтрымаць. Як вы сабе ўяўляеце, выйдзе прэзідэнт дэмакратычнай, на яго погляд, краіны, члена НАТО, дарэчы, выйдзе і скажа: гэта мы падтрымалі гэтую тэрарыстычную арганізацыю Хамас, якая там у шматлікіх краінах вызнана тэрарыстычнай. Мы яе падтрымалі проста, каб яны далі расійскім базам там люлей і трошкі прыбралі Асада, таму што мы не маем на яго ўплыву, а Расія мае. А мы б хацелі самі мець уплыў. Ось, таму мы ось далі ім трошкі грашэй, трошкі зброі. Ось, і, в прынцыпе, ось так і адбылося. Ніхто, зразумела, у сучаснай палітыцы такіх заяваў ніколі не зробіць. Лукашенко б зрабіў, напэўна, калі б ён гэта ўсё рабіў. Таму што ён ўсё ж такі долбаёб. А Эрдаган не долбаёб, далёка не долбаёб. Таму ён такога і не скажа, і не сказаў бы. Нават калі і меў бы да гэтага ўсяго прычасці. А Лукашенко пашэ і мапу паказаў. Ось тут. Глядзіце, у меня мапа ёсць, зараз я вам пакажу, дзе, адкуль, куды там, 4 накірункі, як я склаў план. Ён бы так і сказаў бы. Я склаў план для Хамасу, падтрымаў іх, склаў для іх план спецыяльна, як адкуль там заходзіць, дзе там праз плот пераскочыць, дзе там дзірка ёсць у плоце. Там трошкі фундамент прасеў, там дзірка. Я все ведаў, все ім скінуў, мапу падробную, все. Толькі за маім планам гэта ўсё ўдалося. Інакш бы не спрацавала. Ось, таму, ось так. І таму вось гэтае параўнанне Беларусі і вось гэтай нібыта надзеі на што? На тое, што у Беларусі раптам возьмецца нейкая вось гэта ваенізіраваная арганізацыя, якая зрыне Лукашенку, да ніколі яна там не возьмецца, калі яе там не зрабіць. А з такімі нібыта лідарамі, якія самі сябе, уласна, такавымі і назвалі, такое ніколі не здзейсніцца. Але з цягам часу гістарычна можа так скласціся, што гэтыя лідары знойдуцца ў іншых месцах. І зноўку ж гэтыя лідары скарыстаюцца слабкасцю Расіі, якая будзе пасля таго, як Украіна пераможа ў гэтай вайне. Расія будзе вельмі аслабленая, і таму
все магчыма, і магчыма будзе зрабіць так, каб гэтая самая ваенізаваная арганізацыя з тэрыторыі той же самой Украіны без падтрымкі Украіны, як гэта было без падтрымкі Турэччыны з боку Хамасу, яны самі там зойдуць на тэрыторыю Беларусі і змусяць Лукашенко уцякаць. Мабыць, так калі-небудзь і адбудзецца. І гэта прынамсі гучыць неяк больш рэалістычна і больш верагодна для развіцця падзеяў, чым надзея на тое, што, як паказвае прыклад Сірыі, рэжым у Беларусі калі-небудзь падзе. Блять, ну я не могу нават просто сур'ёзна нават вось гэта все сказаць і на нейкіх там сур'ёзных шчах гэта все вымавіць. Мне просто, мне вочы слезіцца вось бачыце, пачынаюць. Я не магу сур'ёзна гэта ўспрымаць. А гэтыя вось, як яны сябе называюць палітыкі, яны вось гэта просто там на нейкім абсалютным сур'ёзе кажуць, і спробуюць яшчэ гэтым кагосьці натхняць, нібыта. Вы там натхніцесь, бо бачыце, у Сірыі рэжым паў, нацыя ў Беларусі падзе. Ой, смешна гэта ўсё. Добра, будзем тады бачыць, што каментароў ніякіх няма. Таму нагадаю вам яшчэ раз паставіць падабайку, напісаць каментар. Калі ёсць там Ілоны Маскі, якіх там індусы, пакістанцы, азербайджанцы, таджыкі працуюць на іх. І у вас ёсць шмат грашэй, вось QR-код, Монобанк. Калі не працуе QR-код, унізе ёсць апісанне. Гэта ж вядомая тактыка трошкі пачакаць. Гэта тактыка пачаць трэнавацца з панядзелка. Пачаць бегаць. Не трэнавацца, хаця б пачаць бегаць з панядзелка. Гэта тая ж самая тактыка трошкі пачакаць. Дык вось, ёсць Монобанк. Калі не працуе QR-код, можаце унізе ёсць пасыланне на Монобанку, а калі вы не на тэрыторыі Украіны і не маеце, зразумела ж, праз гэтае самае магчымасці папоўніць гэтую Монобанку, для вас ёсць пасыланне на PayPal. Калі у вас раптам і PayPal няма, напішыце мне тады ось сюды ў Telegram, гэта мой Telegram. І там неяк знойдзем для вас магчымасць, калі вось жыць не можаце, грошы ціснуць вам кішэню і вы хочаце мяне фінансава падтрымаць. Буду, в прынцыпе, вельмі вам за гэта удзячны. Як я удзячны вам за тое, што вы вось там гадзіну 13 хвілін ужо, як тут гэта ўсё глядзіце, слухаеце, пішаце каментары і неяк ствараеце інтэрактыў. Таму дзякую вам за гэта. Чакаю вас зноўку ж праз тыдзень, у той же самы час, а 8 у нядзелю, все як звычайна. Таму не забываем, падабайка, каментар і калі ёсць грошыкі, можна сюды. Слава Украіне і жыве Беларусь!